Станіслаў Аўгуст Панятоўскі з гонарам заяўляў: «Мы лічым сабе радавітым ліцвінам, бо нарадзіліся і прынялі хрост у Воўчыне, а будучы ў рыцарскім стане, займалі пасаду літоўскага стольніка». З рыцарскім станам ясна. Дваранін, шляхціц, а што за стольнік? Чыноўнік, які сядзіць за сталом, склаўшы лапкі. А хто такія ўсе гэтыя маршалкі, ваяводы, лоўчыя, крайчыя, мастаўнічыя і так далей? Мяне завуць Васіль Калач. Сёння пагаворым пра пасады ўраднікаў Вялікага княства. Як там не заблытацца? Адкуль яно пайшло? Дзе рэальная ўлада, а дзе дадаткі да тытулу, якія можна калекцыянаваць як значкі? З мяне расповед, а 2 лайкі падпіска — гэта не цяжка. Найвышэйшы чалавек у ВКЛ — вялікі князь, гаспадар. Ён абвяшчае вайну і мір, распараджаецца добрамі, грашыма, дорыць тытулы, званні, маёмасць. Так яно было. Але ўжо ад 15 стагоддзя гаспадара абмяжоўвае рада ВКЛ, ці паны рада. Раней гэта быў дарадчы орган, бо раіць. Слова само — даваць параду, а пазней без рады лідар ужо не мог пачынаць вайну ці прыдумаць новыя падаткі. А калі князя няма, рада ставала наогул вышэйшым дзяржаўным органам. У радзе топавыя чыноўнікі дзяржавы: канцлер, маршалак, гетманы, ваеводы, кашталяны, некаторыя старасты, каталіцкія біскупы і так далей. Пра іх і пагаворым. Канцлер. Першасна галоўны пісар пры двары, які займаўся дакументамі. Пазней па значнасці пасада наблізілася да прэм'ер-міністра. Тут ужо не толькі паперкі, але і заканадаўства, асобныя падаткі, дыпламатыя. Пры ім канцылярыя ВКЛ з асобнымі аддзеламі, пісарамі, дзякамі, сакратарамі. Бюракратычны монстр. Пішуць, у віленскай канцылярыі нават каты былі спецыяльна навучаныя, каб мышы не паелі дакументы дзяржаўнай важнасці. Таксама на службе. Асобную групу складалі спецыялісты — пісары арабскія і татарскія. А генеральна ў пачатку 16 стагоддзя, як лічыцца, было 2 аддзелы — рускі і лацінскі. Для дакументаў кірыліцай і лацініцай. Заўважце, не польскі, а менавіта лацінскі аддзел. О як! Што там далей? Вялікі маршалак. Гучыць як нешта вайсковае, праўда? А вось і не. Гэта быў вышэйшы чыноўнік, які кіраваў дваром, прымаў паслоў, сачыў за бяспекай манарха, кіраваў маршалкоўскім судом, нават назіраў за этыкетам. Не сам, зразумела, хадзіў і назіраў, каб ніхто не смаркаўся ў фіранкі, але фармальна і такі абавязак за ім лічыўся. Быў яшчэ маршалак дворны, маршалак гаспадарскі. Вось гэтых апошніх гаспадарскіх з часам магло быць да 10 чалавек адначасова. Падскарбі. Першаснай яго задачай было прыглядаць за скарбам, які быў у троках у княскай рэзідэнцыі. Па загадзе гаспадара вусным выдаваў ці дакладаў туды залацішка і срэбра. Але ад 16 стагоддзя гэта складаная гаспадарчая пасада. Даходы, падаткі, мыта, кампенсацыі, права анулявання дамоваў і так далей. А вось яго сам — гэта скарбнік ці скарбны. Гетман. Міністр абароны. Хаця мне падабаецца міністр вайны, так больш шчыра. Раней завітаў там. Сам князь быў начальнікам узброеных сілаў, а ўжо пазней прызначаў замест сабе гетмана. Той камплектаваў армію, сачыў за зброяй, памежнымі замкамі. У часы вайны набываў дыктатарскія паўнамоцтвы, права караць за парушэнне дысцыпліны ці гвалт над цывільнымі. Быў гетман найвышэйшы, а быў польны, яго намеснік. Польны, бо ён у полі. Параўнайце са словам фельдмаршал, бо фельд — гэта і ёсць тое самае поле па-нямецку. Добра, а што за падкаморны? І дзе яго камора? Гучыць нібы завхоз. Гэта важны чалавек, бо галоўны межавы суддзя. Займаўся пытаннямі размежавання валадарстваў. Дзе тваё, а дзе ўжо не тваё? Можаце сабе ўявіць, наколькі гэта хлебнае месца ў краіне, дзе шляхта адной спрачаецца за свае межы ды зямлю. О! Пры двары вялікага князя асобная песня.
Тут трэба узгадваць часы, калі ўвесь эстэблішмент краіны змяшчаўся за адным сталом з вялікім князем, разам з ім адпачываў, паляваў і так далей. Клуб сяброў гаспадара дзяржавы. Вось і пасады адпаведныя. Кухмістр першасна загадваў прыдворнай кухняй ды распавядаў вялікаму князю, што яму падаюць, каб цікавей было. Стольнік кіраваў падачай страваў і сервіроўкай стала, а пад яго началам падстолі. Цікава, што стольны град або стольнае месца, сталіца, адсюль жа растуць, бо дзе княжы стол, там і цэнтр прыняцця рашэнняў. У пані Тадэвушы Міцкевіч узгадвае, што бацька галоўнага героя забіў нейкага стольніка, уладара замку Гарэшкаў. Далей, чашнік і падчашы. У польскім варыянце чэснік. Вось гэтыя налівалі, падавалі вялікаму князю напоі. А яшчэ каштавалі, каб не атруцілі, не дай Божа. Першы вядомы ў ВКЛ падчашы Алехна Мантыгердавіч, які наліваў хіба яшчэ Вітаўту. Мечнік. З той жа катэгорыі толькі падаваў не віно, а меч. Нёс перад гаспадаром аголены меч як сімбаль улады. Крайчы. Гэта не пра кройку і шыццё, а пра краенне ежы для князя. Дзікоў, зуброў, шчупакоў. Не сам жа князь гэта рабіць ме. Важны чалавек. Лоўчы. Арганізоўваў паляванні, бо гэта ж спорт усіх нашых манархаў. Пазней гэтыя пасады сталі чыста намінальнымі. Мечнік не насіў меч, а падчашы, калі каму і падліваў віна, дык хіба сабе. Былі павятовыя чашнікі і мечнікі, якія да асобы монарха ўжо не мелі ніякага дачынення, а назвы пасадаў засталіся. На Віцебшчыне, напрыклад, ёсць нават гарадок чашнікі. Вядомы з пачатка 16 стагоддзя. Крайчымі, напрыклад, рабіліся маладыя прадстаўнікі магнацкіх родаў, а той самы Панятоўскі стаў стольнікам у 20 пару гадоў, то бок гэта быў добры старт кар'еры і білет у клуб, так мовіць. А што там у рэгіёнах? У 14-16 стагоддзях існавала пасада намесніка. Гэта прадстаўнік вялікага князя ў колішніх удзельных княствах. У Смаленскім, напрыклад, даруйце за жаргон, такі сабе смотряшчы. Мясцовыя эліты не заўжды пагаджаліся, што зверху ім прысылалі некага там намесніка, то і бунтавалі. Ваявода. Такі сабе губернатар з шырокімі паўнамоцтвамі, вайсковымі і цывільнымі, у асобна ўзятым ваяводстве. Прасцей кіраўнік вобласці. У яго была куча розных абавязкаў. Прызначаць пісараў ці праводзіць следства па найбольш цяжкіх злачынствах і іншае. Заняты чалавек. Прынамсі, так павінна было быць. Стараста. Кіраўнік староства ці павету, то бок прыступкай ніжэй, кіраўнік раёну. Павятовы маршалак кіраваў шляхтай у павеце, склікаў мясцовыя соймікі. Павятовы харунжы склікаў шляхту павета на вайну, праводзіў попісы, смотры і паспалітае рушанне ў павеце – гэта да яго. А пра сам феномен паспалітага рушання, калі цікава, раскажу, пішыце ў каментарах. Гараднічы. Ніколі не блытайце з расейскім гарадавым. Забудзьце гэтае слова. Іншыя расійскія словы, дарэчы, таксама забывайце пакрысе. Гараднічы кіраваў будоўлямі і ремонтамі ў нейкім населеным пункце. Займаўся нерухомасцю, незаменны чалавек. Кашталян. Некалі гэта быў камендант замка, бо кастэль – замак. А пасля хутчэй намеснік ваяводы. Ключнік. Фармальна меў ключы ад гораду і зачыняў брамы нанач. Былі яшчэ цівуны, канюшы, розныя суддзі і падсудкі, дарожныя, мастаўнічыя, земскія пісары ці, напрыклад, возныя, якія наўпрост развозілі судовыя позвы. Нехта падлічыў, што ў Рэчы Паспалітай агулам налічвалася ажно 87 розных званняў і пасадаў. Нямала. Хаця, а зараз меней? Напішыце ў каментарах. Крытыкі часта пішуць, што ўсё гэта, асабліва пад канец Рэчы Паспалітай, сталася шкоднай фармальнасцю. Розную драбязу, падкаморства, скарбніцтва, чашніцтва ў рэгіёнах які-небудзь Ахоцкі, калі верыць яго мемуарам, мог прадаваць сябрам па 10-15 дукатаў, амаль задарма. Нават гетманскую булаву ў 18 стагоддзі, маўляў, можна было купіць ці, як казалі, выстарацца на яе, напрыклад,
падсунуўшы каму трэба жанчыну для фавораў. А хто такія краечыя ці мечнікі, усё адно забыліся. Таму і разглядалі гэта як дадатак да тытулу, так салідней. Але памятайма, заўжды залежыць ад чалавека. Для Яна Караля Хаткевіча ці Януша Радзівіла гетманская булава не была цацкай. Гэта быў лад і сэнс іх жыцця, вайсковая справа. Леў Сапега быў канцлерам не намінальна, а сапраўды руліў складанымі працэсамі, палітыкай, заканадаўствам, замежнымі справамі. Сама традыцыя, на маю думку, вельмі важная. У Польшчы, напрыклад, ваяводы і ваяводствы ёсць і сёння. У нас таксама варта было бы адрадзіць традыцыю. Іду на прыём да ваяводы. Гучыць? А не да нейкага там старшыні аблвыканкаму. Ці от военкам. Нейкі пузаты дзед у мундуры. А харунжы – іншая справа. Як думаеце? Пішыце ў каментарах. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!